Для кагосьці пацямнелыя ад часу прадметы ўжытку і старамоднае адзенне падасца даўно забытай, нікому не патрэбнай архаікай. Але толькі не для Тамары і Уладзіміра Басацкіх з пасёлка Мухавец. Для іх усе гэтыя рэчы – сапраўдная знаходка, сапраўдная каштоўнасць. Летапіс тутэйшых месцаў па-свойму пішуць Тамара і Уладзімір Басацкі. У музейнай комнаты яны збіраюць усё тое, што дапамагае ўявіць, як жылі, у што апраналіся і чым займаліся жыхары пасёлка Мухавец колькі гадоў таму. За першымі экспанатамі Уладзіміру і Тамары ехаць далёка не прыйшлося. На гары свайго часу чакалі цэлыя залежы будучых экспанатаў для этнаграфічнага кутка. Паступова калекцыя старадаўніх рэчаў стала папаўняцца. Неабыякавыя аднавяскоўцы падтрымалі захапленне мужа і жонкі энтузіястаў. Неслі, дарылі, хто што можа. І рады бы Басацкія паказаць людзям сабраныя за шмат гадоў рарытэты. Ды вось бяда, месца ў пакоі ўжо не хапае. Ну, основная масса поддерживает и приносит, и фотографии приносят наши жители старые, которые с изображением муховца, с изображением старых теплиц, которые у нас, когда они еще вручную мешочки набивали, приносят. Одежду тоже помогают, приносили вот 2 сорочки, это наши местные, гандарак тоже это наш местный, как бы. Жернова, вот отец мой ставил забор, и наткнулись на жернова, вот на них выбито 1910 год. На фотаздымках тагачасны Мухавец. Будынак цяперашняй турбазы, дзе, дарэчы, і знаходзіцца этнаграфічны куток, быў філіялам гасцініцы «Беларусь». Вось па мухавецкіх вулачках крочыць Пётр Машэраў, а гэта Пётр Клімук у Доме культуры пасля свайго першага касмічнага палёта. Со временем втянулись. И это стало уже, ну, не то, что это не работа, стало это больше хобби. Каждый добытый экспонат, каждый выпрошенный, купленный экспонат – это удовольствие, это счастье, это своеобразная эйфория, можно сказать, когда это все приносишь. Басацкія называюць сябе перадвижнікамі. Свае экспанаты яны возяць па вёсках раёна. Канешне, вяскоўцы больш сталага ўзросту наўрад ці ўбачаць сярод іх нешта звышдзіўнае. Каго сапраўды здзіўляе вандроўны музей, дык гэта дзяцей. Практически 99% всего, что вы здесь видите, оно сделано именно человеческими руками. Не куплено ни в магазине, не сделано на заводе, фабрике. Все это делали плотники, столяры, кожевники, кузнецы и так далее. Это уникальные вещи, это все человеческий труд. Каждый стежок нитки, каждый стежок вышивки, орнамента, все это прошло именно через душу, через сердце каждого человека, который это все делал. Практычнае і зручнае. Такім было паўсядзённае дзеянне вяскоўцаў. Практычна за хвіліну да знішчэння атрымалася выратаваць мясцовы андарак. Яго ўладальніца збіралася пусціць спадніцу на анучы. Мы всегда удивляемся. Смотрите, это взрослый человек, да? Взрослый человек. Смотрите, какая у него была талия. Это человек труда. Это человек труда. Это был... Да, вы посмотрите, рубаха в плечах какая. Это 50-52 размер. И в поясе 44. Понимаете, какой это был... сильный, крепкий человек, и с какой прекрасной атлетической фигурой. Вот одевали эти костюмы на Яблочный Спас, он мне на 10-летнего ребенка. Вот эта кофточка, а это бабушка в 70 лет. На стендах з сялянскім адзеннем, упрыгожанага традыцыйным крыжыкам і гладдзю, быццам выпадкова апынулася мужчынская кашуля з чорнай контурнай вышыўкай. Такі стыль быў характэрны скандынаўскім народам. Як трапіў ён на кашулю беларуса – таямніца. Тут жа можна ўбачыць і ўсе патрэбныя інструменты для вырабу адзення і абутка. Абутковыя калодкі для шаўцоў, а вось галоўная прылада тагачасных швачак – ткацкі станок. Он местный, наш муховецкий. Мы его хотим запустить. Он в рабочем состоянии, но чтобы все это нитками заправить, нужно специальный человек обученный. У нас, к сожалению, таких нет. Но мы попросили бабу Степаниду с Малорицкого района, и она нам пообещала, приедет к нам и поможет нам, запустит нам этот станок. Здесь мы хотим еще один станок у нас есть в разобранном виде поставить и хотим возродить ткачество.
У сцяны ложак 1942 года выканання без адзінай набытай дэталі. Мабыць, давялося пастарацца тагачасным цеслярам з кавалямі, каб змайстраваць такі. Не то велізарны секатар, не то абцугі. Таксама тварэнне рук умельца каваля. У нас здесь на туристической базе жили люди, связисты. Они копали траншеи и принесли нам вот такую вот интересную вещь. Все спрашивают, что это такое, мы тоже долго гадали, потом догадались. Это приспособление для переноски тяжестей. Нашы продкі былі тымі яшчэ выдумшчыкамі. Фантазію накіроўвалі ў выключна рацыянальнае рэчышча. Напрыклад, павялічылі памеры дзялення сіта і сталі выкарыстоўваць яго для каліброўкі бульбы. Удалае разгалінаванне асінавага або ольховага дрэва – прататып сучаснага міксера. Падобнае ж разгалінаванне, толькі большых памераў, пераўвасобілі ў вілы для пераноски сена. Показываем детям, а дети: нет, железные должны быть. Я говорю, сначала вот такие были. У камплекце для упарадкавання сена ідзе і спадарожная прылада для яго перавозкі – кулька. Первый карабин для натяжения веревок. Когда перевозили сено, внизу под возом, за короткую веревку цепляли вот эту вот штуку. Через нее пропускали веревку и натягивали, чтобы сено не падало с воза. Понимаете, такие вот... Сверху ложили еще такое бревно, рубль называется, рубель называется. И завязывали. И завязывали. И перевозили очень много сена, практически до полутонны сена могли перевезти на самом обычном возе. У этнаграфічным кутке можна прасачыць усю гісторыю развіцця прасаў. Когда постираешь льняную одежду, она разбегается, она такая мятая становится. Потому что, чтобы ее разбить, наматывали на это качалка и разбивали одежду. На паліцах, быццам у чаканні прасавання, выстраіліся паравыя, з адводам дыма, мініяцюрныя дамскія прасы для карункаў або дробных элементаў адзення. Гэты міні-млын даваеннага ўзору быў пакінуты венграмі падчас адступлення. Калісьці ў ім вось такім чынам малолі каву і перац. Цікава тое, што ўнутры мельнічкі захаваліся фарфоравыя элементы. З цягам часу, акрамя рэчаў вясковага побыту, у басацкіх назбіраўся і значны стос дакументаў. Іх вырашылі сістэматызаваць і аформіць. Маёй зямлі нягучны лёс. У гэты краязнаўчы альбом Тамара і Уладзімір упісваюць гісторыі людскіх лёсаў, усіх тых, хто, не шкадуючы сіл і часу, працавалі на карысць малой радзіме. Цікава паглядзець, кім ганарыцца пасёлак Мухавец. Акрамя фотаздымкаў вядомых жыхароў Мухаўца і іх узнагарод, альбом змяшчае і архіўную даведку пра стварэнне вёсак Мухавецкага сельскага савета, гісторыю іх развіцця і інфармацыю пра навакольныя памятныя мясціны. Не адну хату прыйшлося абысці ў пошуках выпускных фотаздымкаў вучняў Мухавецкай сярэдняй школы. Почти ни у кого не сохранились эти фотографии. Фотографий очень мало, да. Очень, мало. Ходили, но это тоже, поймите, что это тоже очень титанический труд. Это надо обойти, это надо узнать, с какого кто выпуск, есть, осталась ли фотография, не осталась, а еще выпросить. Пакуль што ў альбоме сабраны далёка не ўсе, хто ўдастоены памяці нашчадкаў. Таму ёсць тут месца і для дадатковых сторонак. Многие узнают, многие смотрят себя, ух ты, мы такого не видели. У нас очень много задумок в дальнейшем для развития этого альбома. Мы хотим самых значимых людей, в принципе, нашего поселка поместить в этот альбом. Цэлыя раздзелы будуць прысвечаны воінам, афганцам, шматдзетнай маці, педагогам, выдатнікам народнай адукацыі і іншым шаноўным жыхарам Мухаўца. Усе яны разам з Уладзімірам і Тамарай выдатны прыклад таго, што калі шчыра прагнеш зрабіць свае родныя мясціны крышачку лепшымі, не абавязкова быць знакамітым або багатым. Дастаткова проста любіць сваю малую радзіму і ганарыцца яе гісторыяй. Нарадзіўся я на дзвіне, ды не бачыў яе. Ты прабач мне дзвіна, не моя то віна, так зрабіла вайна. Мне ніколі ў жыцці не забыці каламутнай вадзіцы ў рыці, як жа в руку блакіце, все спяваў для мяне у палескай маёй старане. Яе гонкія сосны, ды бабуліны кросны, ды юнацкія вёсны. Не той шлях, шлях вузенькі і стромкі,
што павёў мяне з роднай старонкі. І той дзень празрысты і звонкі, калі зноў я ўбачыў бусла, невядомая сіла якого нясла да старога на бабінай клуні гнязда. У Леаніда Філатава дзве радзімы, дзве маці і два бацькі, нават два імёны. Будучы пісьменнік асірацеў у першы дзень вайны. Маці загінула ад нямецкага снарада. Бацька атрымліваў вышэйшую адукацыю ў Маскве, адкуль трапіў на фронт. Снарад з Владавы, польскай, цэліў у Маларыту, у пошту, дзе быў штаб дывізіі. І хацеў трапіць, і не трапіў 10 метраў. Снарад переляцеў і прямо на ганак школы, дзе мы жылі тады. І мама акурат мыла нам з маім брацікам, Женю, са старэйшым, нашу бялізну вешала, і снарад прямо ў яе, на 3 частачкі яе. Хлопчыка ўсынавіў Алексей Афанасьеў, дырэктар ляхавецкай школы. Найлепшыя чалавечыя якасці будучага пісьменніка былі выхаваны ў сям'і, якую ён назаўсёды ўспамінае з пяшчотай. Мяне так любіла і шанавала гэта моя мама прыёмная, баба Люся, як мы яе называлі. І настаўнік, 50 гадоў працаваў настаўнікам, Алексей Нечепрович Афанасьеў. Пры цары працаваў, пры Польшчы 17 гадоў кіраўнікам школы. Ён ні разу ў жыцці на мяне не замахнуўся. Ён ні разу не вылаяўся, ні разу не выпіў 100 грамаў. Разумееце? І чытаў мне, і Пушкін, і на памяць. А колькі мы з ім на памяць? Ён уведаў усяго Євгенія Онегіна, усю Полтаву, усю Руслана і Людмілу. А я за ім. Мастак слова Леанід Філатаў даўно жыве ў пасёлку Мухавец. Да выхаду на пенсію ён працаваў тут настаўнікам, але ўсё ж такі душа пісьменніка належыць прырыцкаму краю. Родныя ляхаўцы для пісьменніка не проста вёска, нейкае цуда, нешта першароднае, непаўторнае. Урочышчы, брады, сажалкі – усё дорага і люба сэрцу. Усё навокал знаёмае да самай дробнай травінкі ды былінкі. Я там пачуў, пазнаў душу гэтага народа. І мне няма смачней зямлі, чым прырыцкі край. Пахне матчынай хатай, пахне бабуліным, чуецца песня ляхавецька, говор ляхавецькі, прыпевачка ляхавецька, наш танец ляхавецькі, ночка называецца, ночка цёмна, сучка чорна, постыкі білі, дэмі і мылы. Лагодны гумар маленькай палескай вёсачкі ляхаўцы, дзякуючы творчасці Філатава, стаў вядомым далёка за межамі Берасцешчыны. Менавіта таму галоўнымі аб'ектамі творчасці пісьменніка сталі родныя мясціны і землякі маларычане. На старонках ягоных кніг вясёлыя, непасрэдныя, незвычайна прыцягальныя вяскоўцы працуюць і весяляцца, кахаюць і ненавідзяць, мараць і твораць. Жывуць па прыказцы: няхай лепш чрэва лопне, чым дабро прападзе. Свае творы, блізкія да анекдотаў, пісьменнік заўсёды піша жывой хутарковай мовай. Ну, давай, за Великдень. Ну, давай. Ужо лепшая. Чуў я, дядьку, что ты аж в Америку ездил? Ездим. Свояки запросили. Тое свету белого побачить, с КДБшниками познакомиться. А я там долго не был. Раз 2 тижні уже и дома. Тут со своей советой. Ну и что ж ты бачив там за океаном? А что бачу? Ниц я нічого там не бачу. Але стой, Андрейка, дуба бачу. О, осілок. Як розпіліть подвалков, на цілу хоромину хапіло. О, дуба то бачив. Так-то воно так. Але ж треба йти. Ну, бувай здорово. Пойду. Дуба, іди уже, іди додому. Але откуда я, жонка совета, научилась такие деликатесы вендить? Розуму не прикладу. От волочуга! От волочуга! От волочуга! Я ж казав, штани не зачепиться, кальсон не здиме.
Аднойчы у Леаніда Філатава папрасілі напісаць мухавецкую торбу. Тады пісьменнік паказаў на кнігу аповесцяў «Дарога». Уласна кажучы, яна і ёсць пра мухаўчан. Героі яго твораў жывыя, непрыдуманыя людзі, падгледжаныя і ўзятыя з жыцця, якія жылі і працавалі ў гэтых мясцінах. Напрыклад, Мікалай Рубан, першы сакратар райкома партыі з «Дарогі», мае рэальны прататып, што робіць яго яшчэ больш блізкім і цікавым мухавецкаму чытачу. Змяніў пісьменнік толькі літары ў яго прозвішчы. Атрымаўся Брун. Вот мухавецкая торба. Тут ёсць жніво ў Замошчы. Это жніво ў Забалаці, бо я 10 гадоў працаваў на КЗС у час этого самого канікулаў, я настаўнік, і все канікулы я там веяў, сушыў хлеб. І напісаў пра мухавец. Зборнік «Страла жыцця» складаецца з мініяцюр, апавяданняў, нарысаў, гумарэсак. Упершыню чытач знаёміцца з падборкай вершаў Філатава. Шмат разоў яму раілі не пісаць вершы. Казалі, не тваё гэта. Але часам Леанід Георгіевіч усё ж разбаўляе прозу рыфмаванымі радкамі. Яна жыве, калі зара, калі раса, калі трымціць мая душа, калі пяе краса, калі звіняць валыні песня, дык значыць наша Леся уваскрэсла. Калі цвітуць гаі, калі гудуць хмялі, калі жывуць бруяць джырала, дык пані украінка ввогуле не памірала. Так, яна жыве в табе, во мне, в душы аратага, каменяра, в душы салдата і паэта. Дык дзякую табе, Валынь, палезься, мілае дзіця, за гэта. У кожным апавяданні, у кожным слове кнігі «На апаленых крылах» успаміны непаўналетніх вязняў фашызму, боль і пакуты. Успамінаць нялёгка, бо гэта як перажываць жудаснае мінулае нанова. Что грозное и тяжкое тогда, казалось навсегда, нас угоняли в никуда. В ту страшную войну познали жуть фашизма, а нам поставили в вину отсутствие патриотизма. А в чем вина? Молчит война. Наверное, были маловаты, а на войне не виноваты лишь мертвые солдаты. Мы выжили из всех невзгод, сердцами мы не очерствели, и пламенное звание патриот в неволе сохранить сумели. Из детства юность миновав, во взрослость мы шагнули, но не сломались, не согнулись. Нам руку протянуть за тяжкий путь, до смерти не нашлось возможности и средства. А, к сожалению, не вернуть войны загубленного детства. Разам з Леанідам Георгіевічам крочым па Мухаўцу. Вядома, не маглі абмінуць вуліцу Уладзіміра Сцельмашука, з якім сябраваў Філатаў, які не мог пісьменнік не згадаць радкоў нарыса з кнігі «Шумяць елі», сумленна напісанага Сцельмашуком помніка сябрам па зброі. Рядом с ним вижу живые лица юных Заболотчуков, Пети Шибуни, Андрея Стрельмашука, Миши Сковородка, Феди Сковородка, Семы Василюка, Володи Шибуни, Володи Сисько, Пети Кахманюка. И снова вместе гоняем в ночное коней, сидим у одного костра, из одного ведра хлебаем юшку, спим в одном шалаше, любуемся журавлиною пляской. Сёння Леанід Філатаў заняты працай над сваёй новай кнігай. Нават і назву ёй ужо прыдумаў. Мы трымалі корову, разумееце, сена было. Калі ўжо зжывалася апошняе сена, дык за каўнер табе сыплецца пацяруха такая. Дык вот я хочу назваць кніжку «Пацярушкі». І няхай Леанід Георгіевіч называе сваю пакуль недапісаную кнігу апошняй, ён ведае, яна не апошняе яго жывое слова.